Вітаю спадарства, эфіры навіны. У наступныя 5 хвілінаў распавяду пра асноўныя падзеі на гэты момант. Абмежаванне на выезд з Беларусі больш нельга спраўдзіць на сайце Міністэрства ўнутраных справаў. Ведомства прыбрала гэтую магчымасць 1 красавіка, сцвярджае дысідэнт BY. Гэтак раней у асабістым кабінеце на сайце МУС можна было паглядзець неаплачаныя штрафы і абмежаванне на выезд з Беларусі. Цяпер адзіная магчымасць атрымаць інфармацыю пра забарону пакідаць краіну, асабіста звярнуцца ў аддзел грамадзянства і міграцыі РУС паводле месца рэгістрацыі або пражывання. Гэтаксама яшчэ 4 сакавіка перастаў працаваць сайт, на якім можна было спраўдзіць расклад судовых паседжанняў. У Літве на палігоне Падбродзе, што непадалёк мяжы з Беларусю, знайшлі цела 4-го амерыканскага вайскоўца. Ён быў у экіпажа бронетранспарцёра М-88 «Геркулес», што затануў у балоце падчас вучэнняў 25 сакавіка. Целы 3 іншых загінулых жаўнераў знайшлі ў панядзелак, пасля таго, як з багны дасталі патанулую бронемашыну. У сумесных пошуках бралі ўдзел літоўскія, амерыканскія, польскія і эстонскія войскі, а таксама эксперты з некалькіх саюзных краінаў. Прычыны аварыі па-ранейшаму расследуюць улады ЗША, якія вырашаць, ці варта адкрыта публікаваць свае высновы. Літоўскія вайскоўцы плануюць у сераду прыбраць тэхніку з палігону і ацаніць захады бяспекі для будучых вучэнняў. Беларускія ратавальнікі распачалі пошукавыя работы ў М'янме. Яны разбілі палявы лагер у горадзе Мандалай, найбольш пацярпелым ад землятрусу, што адбыўся 28 сакавіка. Колькасць ахвяраў гэтай катастрофы правысіла 2700 асобаў. Больш за 4500 пацярпелі. 400 асобаў зніклі без звестак. Паводле геалагічнай службы в ЗША, землятрус у М'янме быў самым магутным за апошнія 100 гадоў. Паводле амерыканскіх ацэнак, колькасць ахвяраў можа наблізіцца да 10 000 чалавек. Ратавальныя работы ускладняюцца тым, што ў краіне працягваецца грамадзянская вайна. Кітай распачаў шырокамаштабныя вайсковыя вучэнні ля Тайваню. У манеўрах удзельнічаюць армія, флот, авіяцыя і ракетныя войскі. У планах адпрацаваць блакаду самакіравальнага вострава і спраўдзіць здольнасць войскаў да сумесных аперацыяў. У Кітаі заявілі, што вучэнне ёсць папярэджаннем супраць сепаратызму. На дадатак, кітайскія вайскоўцы распаўсюдзілі відэа, у якім назвалі прэзідэнта Тайваню паразітам. Пекін лічыць востраў сваёй тэрыторыяй, у той час, як жыхары Тайваню выступаюць за яго незалежнасць. Кітай павінен вярнуцца да свайго звычайнага курсу рацыянальнага дыялогу, замест таго, каб увесь час удзельнічаць у гэтай так званай вайсковай правакацыі ў індыйска-ціхаакіянскім рэгіёне і вакол Тайваню. Улады Беларусі вызначылі дату рэспубліканскага суботніку. Яго прызначылі на 12 красавіка. Адпаведнае распараджэнне падпісаў прэм'ер-міністр Беларусі Александр Турчын. Плануецца, што сродкі, сабраныя за кошт мерапрыемства, пойдуць на пабудову новага будынку Нацыянальнага гістарычнага музею Беларусі. Яго плануюць узвесці на вуліцы Арлоўскай на тэрыторыі былога парку Дрымленд. Там жа паўстане парк народнага адзінства. У Менску пачалі рыхтавацца да параду, які пройдзе 9 траўня. Сёлета ў ім возьмуць удзел вайскоўцы з Кітаю, Расіі і некаторых краінаў СНД. Паводле дзяржаўных медыяў, парад будзе складацца з 2 частак – гістарычнай і сучаснай. Гістарычную частку адкрыюць вайскоўцы са штандарамі франтоў, якія ўдзельнічалі ў вызваленні Беларусі. У нашай краіне арыштавалі злодзея ў законе Паўла Алексіевіча на мянушку паштет. Паводле версіі МУС, ён разам з саўдзельнікам дапамагаў тэлефонным махлярам выводзіць скрадзеныя ў беларусаў грошы. Данная преступная группа причастна к не менее чем 57 фактам противоправных деяний, ущерб от которых составил более 370 тысяч белорусских рублей. Большинство потерпевших – пожилые граждане. Паводле МОЗ, цягам паўгода злодзеі перавозілі сродкі, атрыманыя ад ахвяраў аферыстаў, у крыптавалюту, якую на электронных носьбітах перадавалі замоўцаў пры асабістых сустрэчах. Жыхары Гомельшчыны незвычайным чынам рыхтуюцца да сельскагаспадарчага сезону. У адной з вёсак паставілі незвычайнае пудзіла. Прапануем вам самім ацаніць яго эфектыўнасць без каментара. У мяне на гэтым усе навіны. Падсумавання інфармацыйнай карціны дня глядзіце ў аб'ектыве і студыі Белсата 19. Заставайцеся з намі.